Апошні месяц гэтай зімы зрабіўся чарговым месяцам, калі нападаючы Лос-Анджелес Лейкерс Леброн Джеймс працягнуў надзейна бетаніраваць сваю веліч у аналы гісторыі Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. І як жа шкада, што такая шыкоўная кар'ера скончылася так бесслаўна. А цяпер прыйшоў час танкінга. Сучасныя ЦЦ. Шановне гаспадарства, вітаю! З вами Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Вось і скончылася зіма, а гэта значыць, што прыйшоў час даведацца пра самыя цікавыя баскетбольныя навіны і падзеі яе апошняга месяца па версіі праекта пра баскетбол па-беларуску. І дапаможа вам гэтым, як заўжды, рубрыка «Автоп месяца», гэтым разам за люты 2026 года. Ну што, пагналі! За гадзіну да 6 лютага у Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі надышоў дэдлайн абменаў. Крайні тэрмін у сезоне, калі каманды маглі абменьвацца паміж сабой гульцамі. І сёлета гэтая падзея ўвайшла ў гісторыю лігі ажно двойчы. Тыдзень перад дэдлайнам абменаў 2026 года зрабіўся рэкордным і па колькасці праведзеных камандамі абменаў 28, і па колькасці задзейнічаных у іх гульцоў ажно 73. А падрабязней пра самыя гучныя абмены сёлетняга дэдлайна вы можаце даведацца з аднаго з папярэдніх выпускаў праекта пра баскетбол па-беларуску. Апошні месяц гэтай зімы зрабіўся чарговым месяцам, калі нападаючы Лос-Анджелес Лейкерс Леброн Джеймс працягнуў надзейна бетаніраваць сваю веліч у аналы гісторыі Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. Так, у ноч на 13 лютага ў матчы супраць Далласа 41гадовы Леброн набраў 28 ачкоў, 10 падбораў і 12 перадач, тым самым зрабіўшыся самым узроставым гульцом лігі, які афармляў трыпл-дабл. А ў ноч на 23 лютага ён зрабіўся другім гульцом у гісторыі NBA, які правёў 1600 матчаў у рэгулярных чэмпіянатах, а таксама першым і адзіным гульцом, які набраў у іх за сваю кар'еру 43 тысячы ачкоў. «13 лютага афіцыйна абвясціў аб завяршэнні сваёй гульнявой кар'еры Крыс Пол. Найлепшы навічок 2006 года, 12-разовы ўдзельнік матча ўсіх зорак і MVP гэтага івента ў 2013. 11-разовы абранец у сімвалічныя зборныя найлепшых гульцоў сезона і 9-разовы ў зборныя найлепшых абаронцаў. 6-разовы лідар сезону па перахопах і 5-разовы па результатыўных перадачах, а таксама адзін з найлепшых разыгрываючых за ўсю гісторыю лігі, які займае другое месца па зробленых за кар'еру асістах. І як жа шкада, што такая шыкоўная кар'ера скончылася так бесслаўна. У ноч на 23 лютага Лос-Анджелес Лейкерс дадалі да пантэона клубных легенд перад дамашняй арэнай яшчэ адну статую. Каліфарнійцы перад матчам з Бостанам ушанавалі ўнёсак у гісторыю клуба свайго былога гульца і трэнера, а зараз прэзідэнта Майамі Хіт Пэта Райлі. Пад кіраўніцтвам Райлі прайшла адна з найлепшых эпох у гісторыі Лейкерс пад назвай «Шоу-тайм» з Джеймсом Уорці, Мэджыкам Джонсонам і Карымам Абдул-Джабарам. Пэт заваёўваў чэмпіёнскі пярсцёнак у складзе азёрнікаў яшчэ ў якасці гульца ў 1972, а таксама як асістэнт галоўнага трэнера ў 1980. Ну і вядома, як хэд-коуч, Райлі 4 разы прыводзіў Лос-Анджелес да чэмпіёнства у 82, 85, 87 і 88. А таксама называўся найлепшым трэнерам года ў NBA ў 1990.
Нацыянальная баскетбольная асацыяцыя, відаць, нарэшце ўзялася за вырашэнне сваіх даўніх праблем. Адразу ўзяліся за уікенд усіх зорак, зрабіўшы яго самым праглядальным за апошнія чвэрць стагоддзя. А цяпер прыйшоў час танкінга, шматлікага наўмыснага прайгравання матчу і так званага зліцця сезону дзеля атрымання больш высокага выбару на будучым драфце новых гульцоў. З наступнага года ліга ўводзіць новыя правілы супраць танкінга, якія па чутках будуць уключаць у сябе забарону камандзе атрымліваць пік з топ-4 драфта 2 гады запар альбо пасля 2 запар сезонаў, скончаных у тройцы найгоршых клубаў лігі. Размеркаванне шансаў у латарэі драфта, асноўваючыся на выніках за апошнія 2 сезоны, а не толькі за апошні, як цяпер. Ці нават правядзення асобнага пазасезоннага турніру паміж латарэйнымі камандамі для вызначэння іхняга месца на драфце і іншыя магчымыя меры. Канчатковы спіс новых правілаў яшчэ не зацверджаны, але агульны кірунак руху лігі, на мой погляд, у апошні час зададзены вельмі слушна. Сучасныя тэхналогіі ўсё больш хутка і шчыльна пранікаюць ува ўсе сферы чалавечага жыцця. І Нацыянальная баскетбольная асацыяцыя ў гэтым плане не з'яўляецца выключэннем. Так, шматлікія клубы лігі ўжо некалькі гадоў выкарыстоўваюць на сваіх трэніровачных базах інтэрактыўныя LED-паркеты, якія здольныя не толькі змяняць колер, але і выводзіць схемы разыгрываемых камбінацый. Цяпер жа прыйшоў час нейрасетак. І віцэ-прэзідэнт па баскетбольнай аналітыцы клуба Шарлот Хорнетс у нядаўнім інтэрв'ю прызнаўся, што абраць на мінулым драфце пад 4-м нумарам Кона Кніпла ім дапамагла аналітычная сістэма, заснаваная на штучным інтэлекце. Улічваючы тое, што Кніпл ужо дапамог Шарлот выйграць летнюю лігу NBA, зрабіўся рэкардсменам па колькасці выкананых трохачковых кідкоў у дэбютным сезоне амаль за 2 месяца да яго завяршэння, а таксама займае першае месца сярод кандыдатаў на атрыманне звання найлепшага навічка гэтага сезону, карысталіся Хорнетс падчас пераддрафтавага аналізу яўна не бясплатнай версіяй чату GPT. Вось такім быў топ баскетбольных навін апошняга месяца гэтай зімы па версіі праекта пра баскетбол па-беларуску. А якія лютаўскія падзеі са свету NBA падаліся найбольш цікавымі вам? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і рубрыка «Автоп месяца». Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекта пра баскетбол па-беларуску, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!